Каляднае прывітанне для Лаўрова. Рубія не стрымаўся. Дзяржсакратар ЗША жорстка адказаў на заклікі Масквы і Мінска вярнуць Венесуэлу ў прававое поле. Чаму Вашынгтон больш не лічыць рыторыку Крамля фактарам і чаму беларуская міністра Жанкова нават не заўважылі? Канапацкая патрабуе адстаўкі. Лукашенка не цягні. Пасля аперацыі ЗША ў Каракасе ў Беларусі раптам загаварылі пра транзіт улады. Чаму менавіта зараз экс-дэпутатка параіла дыктатару тэрмінова шукаць пераемніка? І што насамрэч азначае гэта правамоцна? Няўжо Беларусь чакае сцэнар Мадура? Дэмаграфічны абвал. Нават афіцыйная прапаганда ў шоку ад лічбаў. Нараджальнасць на Гомельшчыне паляцела ў прорву. Чаму настаўнікаў становіцца менш, а школы зачыняюцца сотнямі? Куды знікае будучыня Беларусі? Семікласнік і прывіт Уга Чавеса. Дзіўны суд у Мінску. Як 3-літровы слоік і паход у парк звязалі школьніка з венесуэльскім дыктатарам. 2 крымінальныя справы за адзін вечар. Агонь па колах і тайнік на колах. Століншчына сустрэла Новы год пад стрэлы міліцыі, а на мяжы з Літвой затрымалі Форд Транзіт, які быў літаральна злеплены з цыгарэт. Хто крышуе кантрабанду на 200 000 еўра? І чаму з 1 студзеня піць па-буйному ў Беларусі афіцыйна забаранілі? Вы глядзіце Нехта Плюс. Навіны па-беларуску проста цяпер. Добры дзень. 3 студзеня мы паведамлялі, што сітуацыю ў Венесуэле занепакоіліся міністры замежных спраў Расіі і Беларусі, якія заявілі, што сітуацыю ў гэтай краіне трэба неадкладна вярнуць у прававое поле. Адказ дзяржсакратара ЗША Марка Рубіо не прымусіўся чакаць. Так, нас не турбуе эскалацыя канфлікта з Расіяй датычна Венесуэлы. Я маю на ўвазе, што мы заўсёды чакалі рытарычную падтрымку рэжыму Мадура. Думаю, у іх і так справа па горла ва ўкраіне, і калі Лаўроў мяне глядзіць, то Сергей з калядамі. Але ўрэшце я чакаў, што яны скажуць тое, што паведамілі. Рыторыка, якую мы чуем, не ёсць фактарам, які ўплывае на нашае разуменне ўсяго, што адбываецца. Што датычыць Ржанкова, то Марка Рубіо не палічыў нават вартым узгадаць яго ў сваім каментары. Пад уплывам аперацыі ЗША ў Венесуэле асмялела і Ганна Канапацкая. Яна раптам загаварыла пра адстаўку Лукашэнкі. На сваёй старонцы ў Фейсбуке яна напісала, што ў свеце зноў адкрыта дзейнічае права моцна, а міжнародныя нормы ўсё толькі прыкрыццё. Паводле слоў, гісторыя з Мадурам паказала, ні грошы, ні саюзнікі, ні ахова не ратуюць, калі геапалітычны інтарэс вырашаны. Беларусь Канапацкая назвала балоцістымі ўскраінамі і параіла Лукашэнку не цягнуць. Яе рэкамендацыя – узгадніць пераемніка, аднавіць дыпламатычныя кантакты і спакойна рыхтавацца да сыходу. Пакуль яшчэ ёсць час. Фактычна Канапацкая адкрыта прапануе сцэнар транзіту ўлады і папярэджвае, калі зацягнуць, усё можа скончыцца значна горш. А вы як думаеце, з чаго яна так асмялела? Калі для вас это бяспечна, напішыце сваё меркаванне ў каментарах. Яшчэ адна навіна, звязаная з Венесуэлай. У Мінску перад судом апынуўся семікласнік. І ўсё з-за 3-літровага слоіка і 6 рублёў. 14-гадовы школьнік прыйшоў у госці да сябра. Дарослых дома не было. Пакуль сябра пайшоў у іншы пакой, хлопец сцягнуў са спальні слоік з грашыма каля 1400 рублёў. Частку патраціў на самакат і таксі, астатняе проста згубіў. Але на гэтым ён не спыніўся. Ужо праз некалькі тыдняў у парку ён забраў 8-гадовага хлопчыка 6 рублёў 40 копеек на напой і хуткую лапшу. Як гэта звязана з Венесуэлай? Ды вельмі проста. Справа была ў парку, які носіць імя Уга Чавеса. У выніку 2 крымінальныя справы – за крадзеж і рабаванне. Школьнік віну прызнаў, шкоду кампенсавалі бацькі. Але наперадзе ўсё адно чакае суд. Парадокс беларускай адукацыі. Школы настаўнікаў усё меней, а дзяцей усё больш. За апошнія 5 гадоў у Беларусі закрылі 203 школы. Паводле Белстата, у 2024-2025 навучальным годзе працавала 2817 устаноў адукацыі. Тады як 5 гадоў таму іх было больш за 3000. Пры гэтым колькасць вучняў вырасла з 1 031 000 да прыкладна 1 100 000 дзяцей. Менш школ, больш перапоўненыя класы. Скарачаецца і колькасць настаўнікаў. Раней у сістэме было больш за 111 000, цяпер менш за 100 000. У сярэднім на аднаго настаўніка прыпадае 11 вучняў, у гарадах да 13, у вёсках каля 6. Улады кажуць пра павышэнне прэстыжу прафесій, але лічбы паказваюць іншае. Нагрузка расце,
А людзей у сістэме адукацыі ўсё меней. Трэба адзначыць, што шмат настаўнікаў звольнілі за апошнія гады па палітычных прычынах, а невялікае павелічэнне колькасці вучняў тлумачыцца ўсплескам нараджальнасці ў сярэдзіне мінулага дзесяцігоддзя. Дзяржаўныя СМІ самі паказалі абвал нараджальнасці. І выглядае гэта трывожна. Усяго 4 дзіцяці нарадзіліся ў Гомельскай вобласці 1 студзеня 2026 года. Для параўнання, нават у дэмаграфічна правальным 2023 у першы дзень года было 14 нованароджаных, а ў адносна стабільным 2016 ажно 27. Вядома, адзін дзень не робіць гадавую статыстыку, але ён вельмі дакладна падсвечвае тэндэнцыю. Людзей становіцца менш, і праблема паглыбляецца. І калі нават афіцыйная прапаганда вымушаная паказваць такія лічбы, значыць сітуацыя сапраўды крытычная. Год толькі пачаўся, у Беларусі ўжо затрымалі амаль 100 п'яных кіроўцаў. Аўтаінспекцыя ўзмацняе кантроль на дарогах. Як паведамляюць на дзяржаўным канале СТВ, толькі за першыя дні Новага года інспектары выявілі больш за 160 кіроўцаў, пазбаўленых права кіравання. А за выходныя па ўсёй краіне звыш 90 чалавек за рулём у стане алкагольнага ап'янення. ДАІ пераходзяць у ўзмоцнены рэжым, экіпажы дарожна-патрульнай службы мяняюць раёны дзяжурства, а на ключавых магістралях Мінска працуе спецпадраздзяленне «Страла». У інспекцыі нагадваюць, з 1 студзеня гэтага года ў Беларусі за п'янае кіраванне пагражае пазбаўленне правоў да 5 гадоў і штраф да 9 тысяч рублёў. Але ці спыніць гэты аматараў кульнуць чарку за рулём? Асабліва тых, хто займае высокае службовае становішча і думае, што законы – гэта не для яго. У працяг тэмы. У Столінскім раёне міліцыянты адкрылі агонь па аўтамабілі. Аўтаінспектары спрабавалі спыніць ВАЗ, але кіроўца праігнараваў патрабавання і рвануў на ўцёкі. Міліцыянты кінуліся за ім. Мужчына небяспечна манеўраваў, выязджаў на сустрэчную паласу і ствараў пагрозу іншым удзельнікам руху. Каб спыніць аўто, сілавікі ўжылі табельную зброю. Стралялі па колах. За рулём аказаўся 39-гадовы жыхар Столінскага раёна з відавочнымі прыкметамі алкагольнага ап'янення. Ад медычнага агляду ён адмовіўся. Вось гэта размах. На літоўска-беларускай мяжы затрымалі беларуса з гіганцкай партыяй кантрабандных цыгарэт. У пункце пропуску Салечнікі з беларускага боку Беняконі літоўскія мытнікі спынілі мікрааўтобус «Форд Транзіт» і хутка зразумелі – гэта не проста аўто, а сапраўдны тайнік. Рэнтген паказаў, што ў машыне перароблена літаральна ўсё. Цыгарэты хавалі ў падвойнай падлозе, ў тоўстай столі, сценках і нават у дзвярах. У выніку мытнікі дасталі 41 900 пачак беларускіх цыгарэт. Кошт грузу з улікам еўрапейскіх падаткаў больш за 217 тысяч еўра. Сам кіроўца прызнаўся, што набіваў тайнікі таварам 2 дні запар. Цяпер пачата дасудовае расследаванне. У мужчыны забралі дакументы, узялі падпіску аб нявыездзе, аўтамабілі ўвесь тавар канфіскавалі. Цыгарэты не даехалі да Еўропы, але размах, з якім кантрабандыст падышоў да справы, уражвае. З Новага года ў Беларусі забаранілі ўжываць піва. Праўда, аматары пеннага напою могуць уздыхнуць спакойна. Пад забарону трапіла тара ёмістасцю больш за 1,5 літра. Ніякіх вогнетушыцеляў. Максімум, што застаецца на прылаўках, гэта паўтарачкі. Гэтае рашэнне хацелі прыняць даўно, але пастаянна адкладвалі. У выніку пастанову прынялі толькі ў канцы 2024 года і далі вытворцам год на падрыхтоўку. Праўда, яшчэ нейкі час у крамах можна будзе сустрэць вялікія бутэлькі, але толькі пакуль не скончыцца тэрмін прыдатнасці складскіх запасаў. Беларускі кароль з'явіўся ў самым цэнтры Варшавы. Падзея мела месца ў нядзелю 4 студзеня на плошчы Трох крыжоў. Там у касцёле святого Александра адбылася супольная імша палякаў, беларусаў і украінцаў, як знак еднасці гэтых народаў. Богаслужэнне прайшло на польскай мове з элементамі беларускай і украінскай моваў. Каля алтара служылі ксёндз Вячеслаў Барок, ксёндз пробаш Міраслаў Яворскі і айцец Пётр Ян Кушка. Пасля імшы каля касцёла пры батлейцы свяцілі фігуры 3 каралёў. Сярод іх беларускі кароль, які разам з польскім і украінскім прынёс свае дары дзіцяці Езусу. Так Беларусь сімвалічна апынулася ў самым сэрцы Варшавы, адкрыта, годна і побач з суседзямі. Завяршэннем падзеі стаў калядны канцэрт беларускага барда Сергея Чарняка, які адбыўся ў зале Яна Паўла II пры касцёле святого Александра. Своё дзела як трэба рабіў, каб прадменшым я носу не драў,
а прадвольшым не корчыў спіны. На гэтым у нас усё. Дзякуй за кожны лайк, кожны каментар. Калі можаце, падтрымайце нас падабайкай і падпіскай. Беражыце сябе. Да сустрэчы на Нехта Плюс.